Гэта не ноу-хау, а патрабаванне часу. Заглыбленыя кантэйнеры ўжо дзесяцігоддзямі выкарыстоўваюць за мяжой. Асноўная перавага такога метаду збору адходу – экалагічнасць. Смецце не будуць разносіць птушкі і грызуны, а бяздомныя жывёлы не змогуць ствараць антысанітарыю. Акрамя гэтага, новы падыход да збору адходаў павінен паспрыяць больш высокаму ўзроўню паасобнага збору. Сейчас у нас обустраиваются заглубленные площадки, рядышком располагаются контейнера для раздельного сбора. Значит, при сборе через мусоропровод отходов и выкатных контейнеров система вот эта не позволяет производить раздельный сбор отходов людям. Вот. Для повышения уровня раздельного сбора, объемов их, именно устроено вот такие места сбора. Общие, где есть контейнер для сбора общих отходов смешанных, он будет помещен под землю. Новыя кантэйнеры з крышкай і акенцам павінны забяспечыць зручнасць выкідвання смецця. А менавіта з-за падземнага размяшчэння ўнутры такога сметніка невысокая тэмпература, што абмяжоўвае распаўсюджанне непрыемных пахаў. Мусоропроводы создают как антисанитарную обстановку, могут заводиться насекомые, грызуны. Периодически происходят засоры мусоропроводов, которые нужно устранять. Также в самих мусорокамерах тоже может скапливаться мусор. Работа по выкатке этих же контейнеров – это достаточно тяжелый труд. Дзе ўсталёўваць падземныя кантэйнеры? Брэст – горад з даволі шчыльнай забудовай. Таму знайсці ўчасткі вольныя ад гарадскіх камунікацый складана. Пакуль, улічваючы пытанні лагістыкі, такія кантэйнеры будуць актыўней усталёўваць на Кавалёўцы. Далей у планах мікрараёны Вулька и Усход. Я считаю, что если люди добросовестно будут носить узелочки с мусором в эти баки и разделять мусоропровод, это разделять мусор, значит, у нас будет в районе порядок. Если не будут, значит, порядка не будет. Я только за, чтобы закрыли этот мусоропровод, потому что очень грязно. На улице раз, потом в подъездах тоже запах, тараканы. Я думаю, что если это все закроется, будет гораздо чище и уютнее. З новага года такія заглыбленыя кантэйнеры будуць уведзены ў эксплуатацыю. Вываз смецця плануюць ажыццяўляць штодзённа або праз дзень. Анастасія Цыкунт, Грана Капян, тэлерадыёкампанія «Брэст».